Радыё Радэкс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радэкс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Свет не ідэальны. І нават не тое, што не ідэальны, а часам папросту страшны ў сваёй несправядлівасці. З гэтым пагадзяцца ўсе людзі з самамалейшым жыццёвым досведам. Спакон веку чалавецтва праз сваіх найбольш адукаваных і пасіянарных прадстаўнікоў вынаходзіла розныя сродкі для таго, каб зрабіць свет лепшым месцам для жыцця. Гэтыя сродкі можна раздзяліць на дзве вялікія катэгорыі. Першая мае на ўвазе паляпшэнне умоваў жыцця чалавека. Гэта палітычныя ідэалогіі. Другая мае на ўвазе паляпшэнне самога чалавека. Гэта рэлігіі. Пра ролю рэлігіі ў чалавечай гісторыі мы абавязкова пагамонім яшчэ не раз. Я прысвяціў развагам над гэтым прадметам аграмадную колькасць часу свайго жыцця. А пакуль разбярэмся з палітычнымі ідэалогіямі. Амаль усе ведаюць, ці хоць раз чулі, што палітычныя ідэалогіі бываюць левыя і правыя. Гэтак абазначаюць і людзей, прыхільнікаў палітычных ідэалогій. Гэтыя назвы пайшлі з часоў французскай рэвалюцыі канца 18 стагоддзя, калі ў новаствораным нацыянальным сходзе справа сядзелі так званыя фільяны, буйныя землеўласнікі, прыхільнікі манархіі, якія хацелі захаваць існуючую сацыяльна-палітычную сістэму, а злева якабінцы, рэвалюцыянеры, якія патрабавалі хуткіх і радыкальных пераўтварэнняў. Больш за 200 год мінула, а гэтыя тэрміны ўсё яшчэ з намі. Гістарычна склалася так, што левымі лічаць прыхільнікаў сацыяльнага прагрэсу. Тых, хто за перамены, за большую свабоду чалавека, за меншую колькасць усялякіх абмежаванняў. Бо развіццё чалавечага грамадства, калі браць працягам стагоддзяў, ідзе ў бок пашырэння індывідуальных правоў і свабодаў кожнага, памяншэння кантролю дзяржавы за асобай. І вось левыя, як лічыцца, падхопліваюць гэтыя эмансіпацыйныя трэнды і выступаюць за тое, каб іх пашырыць. Правыя кансерватары. Яны выступаюць за захаванне існуючых традыцый, за абмежаванне, а ў скрайніх выпадках і разварот сацыяльнага прагрэсу. Насцярожана адносяцца да культурных навінак. Традыцыі, а не новаўвядзенні. Парадак, а не свабода. Я думаю, вы ўжо здагадаліся, што гістарычна да левых ідэалогій больш хіліліся масы людзей, якія маюць няшмат сацыяльнага статусу і маёмасці. Яны зацікаўленыя ў пераменах, бо тыя абяцаюць ім паляпшэння жыцця. І наадварот, да правых ідэалогій схіляюцца тыя, у каго ўсё больш-менш стабільна нармальна. На халеры мне кудысь прагрэсіраваць, калі я задаволены сваім сацыяльным статусам. А раптам перамены, і я пазбаўлюся таго, што ў мяне ёсць. Прынамсі, так было большую частку часу. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Следаванне гэтым маральна-філасофскім вектарам, якія мы з вамі толькі што апісалі, вельмі часта прыводзіць што левых, што правых да адных і тых жа палітычных дзеянняў. Альбо наадварот, прыводзіць да настолькі сур'ёзных расколаў унутры саміх гэтых груп, што кожная пачынае весці сябе як супрацьлеглыя. Левыя як правыя і правыя як левыя. Возьмем, бадай, адзін з найважнейшых пытанняў развіцця грамадства – кантроль дзяржавы за эканомікай. Лічыцца, што левыя за тое, каб як мага болей кантраляваць эканоміку, за абмежаванне канкурэнцыі і свабоднага рынку. Бо канкурэнцыя і свабодны рынак будуць заўсёды азначаць, што хтосьці застанецца беспрацоўным, хтосьці разарыцца і застанецца без сродкаў да існавання, а хтосьці будзе канцэнтраваць у сябе аграмадныя капіталы. Карацей, моцную маёмасную нероўнасць з усім яе наступствамі. А правыя, наадварот, за свабодную канкурэнцыю, мінімум абмежаванняў для бізнеса і мінімум усялякіх сацыяльных праграмаў, бо кожны сам за сябе, а калі ты бедны, то сам вінаваты ў гэтым. Ідэальнае ўвасабленне левай парадыгмы – гэта СССР. Там дзяржава цалкам узяла на сябе эканоміку. То бок, па-за дзяржавай эканамічная дзейнасць, акрамя самай нязначнай, папросту забароненая законам. Але, каб увасобіць такую сістэму ў жыццё, камуністам прыйшлося вынішчыць пад корань усе грамадска-палітычныя свабоды. Ніякай свабоды слова, асацыяцый, друку, ніякай свабоды самавыражэння, ніякіх дэмакратычных выбараў. Не народ абірае эліты, а эліты рэкрутуюць самі сябе. І вось, жадаючы выканаць сваю левую праграму, якая мела на ўвазе прагрэс і свабоду чалавека, левыя, як выйшла, выбудавалі самыя таталітарныя мадэлі.
Бо атрымалася, што калі ты абмяжоўваеш эканамічныя свабоды індывіда, нават з самымі добрымі намерамі, табе вельмі хутка прыйдзецца адабраць у яго і ўсе астатнія свабоды. Інакш такая сістэма папросту не працуе. Бачыце, як іранічна, дзейнічаючы як бы ў інтарэсах прыгнечаных, працоўных, сялян і супраць прыгнятальнікаў, савецкая сістэма не ліквідавала прыгнёт, а зрабіла прыгнечанымі ўжо не нейкі адзін клас людзей, а ўсё насельніцтва. Падобная сітуацыя і з правамі. Гісторыя ведае мноства дыктатур, якія абапіраліся на ідэю аб свабодным рынку. Гэта дыктатура Піначэта ў Чылі, альбо вайскова-грамадзянская дыктатура ва Уругваі, альбо дыктатура Франка ў Гішпаніі. З цягам часу ў іх эканамічная і палітычная сістэма таксама ўваходзілі ў супярэчнасць. Досыць тыповы шлях еўрапейскіх і лацінаамерыканскіх антыкамуністычных дыктатур сярэдзіны 20-го стагоддзя быў такі. Ва ўмовах моцнага цывільнага неспакою ці нават грамадзянскай вайны да ўлады прыходзяць вайсковая дыктатура, якая пачынае масавыя рэпрэсіі ўсіх палітычных праціўнікаў, найперш левых. Турмы, канцлагеры, катаванні, таемныя выкраданні, забойствы. Значная частка насельніцтва, часам да 10%, пакідае краіну. Далей, пры захаванні сістэмы тэрора і цэнзуры пачынаецца лібералізацыя эканамічнай палітыкі. Здымаюцца абмежаванні на імпарт і экспарт, эканоміку адкрываюць для замежных інвестыцый, найперш амерыканскіх, вядома. Усё, што было нацыяналізавана, ізноў прыватызуецца. Здзяйсняюцца меры па барацьбе з інфляцыяй, рэзка скарачаюцца дзяржаўныя выдаткі і сацпадтрымка. Такая палітыка прыводзіла на кароткатэрміновым трэку да так званага эканамічнага цуду, росту ВУП і даходаў насельніцтва. Новыя вытворчасці, новыя працоўныя месцы, нібыта ўсе задаволеныя. Аднак праз дзесяцігоддзе другое такой палітыкі вырастае праслойка людзей, якая, задавольніўшы свае базавыя матэрыяльныя патрэбы, пачынаюць прэтэндаваць ужо на кіраванне краінай. Найперш сярэдні клас, кваліфікаваныя працоўныя і доробныя прадпрымальнікі пачынаюць задаваць пытанні. Мы плацім падаткі, ствараем эканоміку, а чаму ніяк не ўплываем на прыняцце рашэнняў? Законы прымаюць без нас, незалежных судоў няма, дзяржава робіць, што хоча. Чаму ў нас цэнзура? Чаму столькі людзей у турмах? Дыктатура пачынае губляць падтрымку і ў хуткім часе абрынаецца. Часта гэта адбываецца яшчэ і на фоне эканамічнага спаду. Бо даць эканоміцы кароткачасовы штуршок – гэта адно, а вырашаць складаныя сістэмныя праблемы ў доўгу зусім іншае. На гэта дыктатуры здольныя куды горш. Сваю долю ўносіць няспынная уцечка мазгоў. Таленавітым і інтэлектуальна развітым людзям некамфортна ў аўтарытарнай дзяржаве. У выніку ў дзяржаўным кіраванні аказваюцца хутчэй лаяльныя, чым разумныя. Назапашваюцца сістэмныя памылкі. Вынік – альбо ціхі сыход дыктатуры, альбо рэвалюцыя, альбо пераварот, а пасля свабодныя выбары і рэформы. Такім чынам, спроба стварыць ультракансерватыўную, традыцыйна правую сацыяльную сістэму, дзе ўсе ходзяць па струнцы і падпарадкоўваюцца дзяржаўнай іерархіі з традыцыйнымі каштоўнасцямі, у умовах свабоднага рынку прыводзіць да таго, што вырастае сацыяльны слой, які ўжо якраз не хоча жыць па такіх правілах, а патрабуе свабоды. Як бачым, аніводны з вектараў, што левы, што правы, не з'яўляецца самадастатковым. Кожны з іх супярэчлівы і ўключае ў сябе у сваіх гістарычных праяўленнях элементы супрацьлеглай ідэалогіі. Ну а каго ж левымі і правымі называюць сёння? І тут нас чакае яшчэ большая блытаніна. Возьмем ЗША. Там у левага досыць вызначаны набор каштоўнасцяў. За большы кантроль за бізнесам, за вялікую сацыяльную падтрымку, высокія падаткі для бізнесу, за аборты, за ЛГБТ, фемінізм, мігрантаў, супраць свабоднага абароту зброі, за абмежаванне свабоды слова ў мэтах барацьбы з так званай мовай нянавісці. Адразу ўзнікае пытанне. Левыя ж нібыта, казалі мы на пачатку, за свабоду і прагрэс. Дык чаму яны тады за абмежаванне свабоды слова? Чаму яны тады супраць грамадзянскай зброі? Бо гэтыя рэчы абсалютна відавочна надаюць больш сілы індывіду, пашыраюць правы чалавека. Чаму левыя за ўзмацненне дзяржавы? Бо зноў жа абсалютна відавочна, і мы гэта сказалі раней, што моцная дзяржава, пачаўшы заціскаць эканамічную сферу, хутка пераключаецца і на астатнія свабоды чалавека. Пойдзем далей. Возьмем камуністычныя партыі краінаў БССР і сацлагера. Дык вось яны, па добрай палове пунктаў,
займаюць абсалютна супрацьлеглую пазіцыю з левымі США і заходняй Еўропы. Беларускія камуністы, да прыкладу, хоць лічаць сябе левымі, але пры гэтым выступаюць за традыцыйную сям'ю, супраць ЛГБТ, за аўтарытарную дзяржаву, супраць таго накірунка развіцця, якім ідзе ўвесь цывілізаваны свет. У іх галоўны вораг – гэта краіны захаду. Дэпутат-камуніст Сяргей Касцян увогуле неяк заявіў, што геяў трэба кастрыраваць. Паслухалі б гэта ягоныя аднадумцы-камуністы ў ЗША. З іншага боку, крайне правыя, як вы ведаеце, за традыцыю і за кансерватызм. Вядомыя тым, што ненавідзяць ЛГБТ і мігрантаў. Пры гэтым лідарка нямецкай ультраправай партыі АДГ Алісія Вайдель – лесбіянка, якая жыве з мігранткай са Шры-Ланкі. І нічога ў ейных аднадумцаў гэта не выклікае ніякіх пытанняў. А вось вам і гістарычны парадокс. Амаль усе левыя свету сёння аб'ядналіся супраць дзяржавы Ізраіль і ейнай палітыкі ў вайне з Хамас. Аднак парадокс. Сіянізм амаль заўсёды быў пераважна левай ідэалогіяй. У ім большую частку часу дамінавала сацыялістычная і працоўная плынь. Першы прэм'ер-міністр Ізраіля Давід Бен-Гурыён быў выхадцам з сацыялістычнай партыі. Сацыялісты, левыя актывісты адбудавалі Ізраіль у першыя гады ягонага існавання і з 1948 года да канца 70-х кіравалі краінай. І такіх прыкладаў процьма. Можна ўзгадаць яшчэ ідэалогію германскага нацызма. Усім зразумела, што яна ультраправая, аднак існуе цэлая плынь гісторыкаў, публіцыстаў, блогераў, якія даказваюць, што НСДАП была левай партыяй па цэлым шэрагу прызнакаў. У рэальнасці ж у ейнай ідэалогіі было намешана столькі ўсяго з абодвух полюсаў, што вельмі складана адназначна аднесці яе туды ці сюды. Калі ж паглядзець на ўсю акрэсленую намі ідэалагічную мяшаніну шырэй, то сёння мы бачым два вялікіх супрацьлеглых трэнды. Першы. Вось усе гэтыя ідэалагічныя цаглінкі, палітычныя пункцікі, будь тое аборты, ці падаткі, ці сацыялка, усё болей актыўна змяняюць сваіх гаспадароў. Левыя пазычаюць тыпова правыя пункцікі, правыя, тыпова левыя. Гэта адбываецца настолькі часта, што само гэтае дзяленне левы-правы ўжо губляе сэнс. Другая тэндэнцыя. Падавалася б, у гэтых умовах ідэйнае раздзяленне мусіць неяк згладжвацца, а пазіцыі неяк выроўнівацца, бо кожны адзін у аднаго пазычае элементы ідэалогіі. Аднак яно не згладжваецца і не выроўніваецца. Наадварот, людзі палярызуюцца, радыкалізуюцца і абвастраюць свае пазіцыі. І абвастраюць яны іх. Я заўважыў, ужо не столькі вакол нейкага цэласнага светапогляду, а вакол пытання ідэнтычнасці. Калі ідэалогіі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя адрозніваў акцэнт менавіта на ідэі, на сістэме думак, якая тлумачыць свет і тваё месца ў ім, сённяшнія ідэйныя барцы групіруюцца і радыкалізуюцца вакол пытання ідэнтычнасці. А іх, гэтых ідэнтычнасцяў, процьма. У асноўным раса, гендер, сексуальная арыентацыя. Чорнаскуры, белы, гей, лесбіянка, квір-персона, транс-персоны. Яшчэ я пачаў усё часцей заўважаць, як падымаюць на шчыт ментальныя ці фізічныя праблемы. Я чалавек з ментальным разладам, я чалавек з інваліднасцю. Гэта падносяць як галоўную рысу, якая вызначае вартасць асобы ў грамадстве. Адны лічаць, што ўсё грамадства мусіць быць арганізавана, каб задавальняць патрэбы жанчын. А другія гавораць, што белых гетэрасексуальных мужчын у Еўропе запрыгняталі, таму трэба хутчэй выгнаць усіх мігрантаў, а жанчын загнаць на кухню. Крытыцы такога светапогляду я прысвяціў цэлую кнігу. Вось гэтае бясконцае драбленне людзейнай ідэнтычнасці ў барацьбе за сацыяльны статус, увагу, прызнанне, калі кожны спрабуе даказаць, што ён больш прыгнечаны і мае больш права на рэсурсы, я лічу вельмі небяспечнай тэндэнцыяй, якая раскалвае і дэзінтэгруе грамадства. На жаль, крайне левыя і крайне правыя сёння вельмі шмат робяць для таго, каб паглыбіць гэты раскол і падзяліць грамадства на зграі, дзе кожны будзе думаць толькі пра падобных на сябе, карыстаючыся навукападобнымі канцэптамі для апраўдання сваёй выключнасці. Але аб гэтым я вельмі падрабязна распавёў у кнізе. Вы знойдзеце яе ў электронным выглядзе па спасылцы ў апісанні. Вернемся да правых і левых ідэалогій. Галоўны недахоп любой ідэалогіі – гэта тое, што яна абмяжоўвае рэчаіснасць. Любая ідэалогія – гэта спрашчэнне. Свет занадта складаны і супярэчлівы, каб быць апісаным адной канцэпцыяй. Але для таго, каб стварыць масавую партыю ці ідэалагічны рух,
такое спрашчэнне неабходнае. Трэба апісаць сваім прыхільнікам гэты свет у простых і зразумелых тэрмінах, праігнараваўшы тое, што не ўлазіць у твою канцэпцыю. Так марксізм, у якога ўсё будуецца вакол эканамічнага базіса, ігнаруе значнасць культуры для развіцця грамадства. Кансерватыўныя ідэалогіі абсалютна не бяруць да ўвагі важнасць сацыяльнай нероўнасці як фактара развіцця асобы і грамадства. Пра ідэнтычнасныя ідэалогіі, аб якіх я казаў вышэй, і гаварыць няма чаго. Яны глядзяць на свет праз прызму адной сацыяльнай групы з яе жыццёвым досведам. Ад таго ў заходніх універсітэтах і з'яўляюцца Black Studies, Feminist Studies і Chicano Studies, гэтак далей. Сярод навуковых падыходаў у гуманітарных навуках ужо існуе феміністскі падыход, Feminist Approach так званы, які глядзіць на ўсе працэсы грамадства і гісторыі выключна з пункту гледжання жаночага вопыту, ігнаруючы ўсё астатняе. Такім чынам, любая спроба пабудаваць грамадства на грунце пэўнай ідэалогіі нереалістычная. Усе ідэалагічныя утопіі, будь то левыя, правыя ці рэлігійныя, праваліваліся, бо ігнаравалі значную частку рэчаіснасці. Але ж мы ўсё роўна бачым, што ёсць краіны лепшыя, а ёсць горшыя. Відавочна, што грамадства ўсё роўна трэба на чымсьці грунтаваць, патрэбныя нейкія рэйкі, каб гэты цягнік ехаў у пэўным накірунку. Калі не ідэалогія, то што? Я лічу, каштоўнасці. Каштоўнасці гэта не пра спробу вытлумачыць увесь свет. Гэта пра базавае разуменне, што такое дабро і што такое зло. Што нельга, а што льга. Што адабраецца, а што асуджаецца. На базе адных каштоўнасцяў могуць вырасці розныя палітычныя ідэалогіі. І гэта нармальна. Іх прадстаўнікі могуць спрачацца да пасінення, але ў ключавых момантах знойдуць між сабой разуменне, бо яны як розныя віды раслінаў, што прараслі на адным грунце. Выглядаюць па-рознаму, аднак складаюцца з адных і тых жа пажыўных рэчываў. Іншымі словамі, у парламенце цывілізаванай краіны могуць спрачацца аб узроўні падаткаў, аб знешнепалітычных захадах, аб дапушчальнасці ці недапушчальнасці абортаў, аб межах, дзе сканчаюцца правы ЛГБТ і пачынаюцца правы большасці, аб праве грамадзян на зброю і гэтак далей. Аднак там не будуць спрачацца аб дапушчальнасці смяротнай кары, не будуць спрачацца аб роўнасці ўсіх грамадзян перад законам, не будуць нават абмяркоўваць думку аб тым, каб пазбавіць кагось правоў за колер скуры ці пол. Гэтыя пытанні па-за дыскусіяй, бо кансенсус па іх складае каштоўнасную базу, маральную рамку грамадства. Гэта зараз не вельмі папулярна казаць, але коранем, з якога растуць каштоўнасці еўрапейскай цывілізацыі, з'яўляецца хрысціянства. Менавіта яно паставіла міласэрнасць і дабрыню да бліжняга на першае месца, а Бога з ягонымі прыказаннямі паставіла неаспрэчным аўтарытэтам. Няцяжка заўважыць, што менавіта хрысціянскія краіны зараз у топе па ўзроўню правоў чалавека і грамадзянскіх свабодаў. Гэта вынік стагоддзяў развіцця філасофскай думкі, якая грунтавалася на хрысціянскіх максімах. Вынік стагоддзяў пранікнення і асэнсавання хрысціянскай маралі ўсімі слаямі грамадства. Сёння ў Еўропе на прынцыпах прыярытэту чалавечай асобы і яе правоў грунтуецца ўся прававая і палітычная сістэма. Па прынцыпах, якія выраслі з хрысціянства, жывуць усе, у тым ліку і атэісты. І на працягу гісторыі мы бачылі, што калі універсальны прынцып «чалавек, ягоныя правы і свабоды на першым месцы» замяняўся будь-якой палітычнай ідэалогіяй, вынік быў заўсёды адзін і той жа – аўтарытарызм, дыктатура, гвалт дзяржаўнай машыны над чалавекам і грамадства. Вядома, у імя ідэі і добрых намер. І на працягу гісторыі мы бачылі, што калі універсальны прынцып «чалавек, ягоныя правы і свабоды на першым месцы» замяняўся будь-якой палітычнай ідэалогіяй, вынік быў заўсёды адзін і той жа – аўтарытарызм, дыктатура, гвалт дзяржаўнай машыны над чалавекам і грамадствам. Вядома, у імя ідэі і добрых намераў. І на мой погляд, чым больш складаным і супярэчлівым робіцца свет, тым меней сэнсу нам, людзям, якія хочуць жыць у свабодным і справядлівым глобальным свеце, трымацца ідэалогій, будь то левых ці правых. Замест гэтага варта глыбей углядацца ў каштоўнасці, вычышчаць і ўзмацняць тую базу, на якой мы маглі б будаваць гэты свабодны свет для людзей усіх ідэнтычнасцяў.
шукаць тое, што нас аб'ядноўвае і дапамагае зразумець адзін аднаго, не даваць панаваць тым, хто хоча раз'яднаць людзей па колеру скуры, полу ці веравызнанні. Гэта непростая задача, аднак, калі чалавецтва дагэтуль існуе, відаць, выканальнае. Дзякуй вам за ўвагу. Калі ласка, падпішыцеся, каб не прапускаць наступныя падкасты, і загляніце ў апісанні гэтага выпуску. Там вы знойдзеце, акрамя згаданай кнігі, мае соцсеткі, у іх ёсць шмат цікавага. І калі вам падабаецца тое, што я раблю, то там жа у апісанні вы знойдзеце, як падтрымаць маю працу. З вамі быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.